Падрыхтоўка да школы — працэс хвалюючы і нятанны, таму да яго актыўна падключаюцца і прафсаюзы. Мы, профсоюз, всегда оказываем помощь семьям, которым необходима наша помощь, которым необходима наша поддержка. И в первую очередь это многодетные мамы. И объясняет это сегодня тем, что мы именно помогали деткам наших многодетных мам, которые работают в Брестском областном краеведческом музее. Это у нас 4 семьи и 1 папа. Сярод супрацоўнікаў музея і шматдзетны бацька Віталь Іваноў. Ужо пэўны час мужчына разам з жонкай працуюць у доме сямейнага тыпу. Зараз у іх 7 дзетак, 2 сваіх і 5 пад апекай. Хоць сам бацька не змог прыйсці на ўручэнне падарункаў за занятасці, іх атрымалі яго дзеці. 4-й детский дом пришел к нам работать. Виталий Анатольевич Иванов. И мы очень рады, что присоединился, раз мы находимся уже в музее, мы очень рады, что к нам присоединился в нашу большую семью сотрудник культуры. Нам этого не хватало. С его подачи, с его авторской идеей все наши детские дома семейного типа объединились в детский квартал Новоснецова. Астатнія супрацоўнікі — шматдзетныя мамы. Хочу выразить огромную благодарность нашему музею, всем, кто был приучастен к этому действию, за подарки, прежде всего за внимание. Мне подарили шоколадку, тетрадки, папочку, альбом, картон, цветную бумагу, фломастеры, ручки я подарила малышам. Атрымліваць і дарыць падарункі — справа вельмі прыемная. Таму не дзіўна, што ўсе засталіся з цудоўным настроем і яскравымі усмешкамі на твары. Ганна Буйкевіч, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».